Апавяданне 5. Радзімы знак на вуснах. Маці гэтае варкі звалася Пракседа. Жыла яна ў карчме за рэчкаю Дрысай непадалёк ад краснапольскага маёнтка. Яе мужык быў аканомам у адным невялічкім панскім фальварачку. Жыла Пракседа няблага. Хоць карчма яе не была пры гасцінцы і вельмі рэдка хто-небудзь туды наведваўся, аднак яна хутка сабрала грошы, не сумавала, часта спраўляла новыя сукенкі і заўсёды хадзіла ў прыгожых уборах. Суседзі мелі падазрэнне, што Пракседа забірае малако ад кароў з ваколічных вёсак, бо сама мела вельмі мала жывёлы, але прадавала масла і сыры ў горадзе. І вось па ўсёй ваколіцы разыходзіліся чуткі, нібыта яна апоўначы вешала белы ручнік на сцяне, падстаўляла вядро і з двух канцоў яго даіла. Малако з гэтага ручніка лілося ў посуд, і яна хутка напаўняла все гладышы сырадоем. Колькі гаспадароў наважыліся, напэўна, ўсё даведацца і абвінаваціць яе перад панам. Дык яны запраглі ўвечары каня, едуць туды, мяркуючы, што зловяць Пракседу на гарачым, бо карчма была ад іх вёскі вёрст за 6. Але што за праява? Хоць дарогу ведалі так, што, здавалася, кожны, заплюшчыўшы вочы, дайшоў бы, блукалі да світання, не разумеючы, ў які бок іх занесла. Як развіднела, убачылі, што ўсю ноч кружылі вакол карчмы, але знайсці яе не маглі. Змардаваўшы коня і не выспаўшыся, самі павярнулі да хаты. Пасля, бо ад свайго так і не адступіліся, дамовіліся прыехаць да Пракседы перад захадам сонца. Купілі ў карчме гарэлкі, бавіліся нейкі час пры кілішку і, нібыта ўжо моцна п'яныя, палеглі спаць на лавах. Аднак кожны пазіраў з-пад рукі, што карчмарка будзе чыніць апоўначы. Патушылі агонь, але поўнае цемры ў карчме не было, бо ў самае вакно глядзела поўня. Ім здавалася, што прайшло ўжо шмат часу, і, пачуўшы голас пеўня ў стадоле, вырашылі, поўнач ужо мінулася, дарэмна чакалі. Адзін падняўся, выйшаў за дзверы, і дзіўнае бачыць. Велізарны певень на высокіх, як у жорава нагах, у нямецкай вопратцы і капелюшы, пяе, седзячы на драбінах. Спалоханы селянін вяртаецца ў карчму і апавядае пра ўсё гэта сваім таварышам. Яны запалілі святло, выйшлі, жагнаючыся з карчмы, запраглі коня і заспяшаліся дамоў. Ля свае вёскі сустрэлі парабкаў, якія толькі што павячэраўшы, ішлі ў поле пасвіць коні ўночы. Начлежнікі, паказваючы чырвоныя воблакі на захадзе, сказалі ім, што да поўначы яшчэ далёка. Хоць не ўдалося і другі раз злавіць Пракседу, як яна адбірае малако ў суседскіх кароў, але пайшлі да пана і распавялі пра ўсё, што з імі здарылася, і пра шатана, які спяваў, седзячы на драбінах, як певень. Аднак пан, аканом і іншыя ў маёнтку не далі ім веры, ды яшчэ насмяяліся. Дык Пракседа, спакойна сабе жывучы, і займалася сваім ганебным рамяством. Нарадзілася ў яе дачка, ахрысцілі яе варкаю. Пракседа, як кажуць людзі, ані кладучы спаць, ані беручы з калыскі на рукі, а ніколі не перажагнала сваё дзіця. А яшчэ, пра што без
страху і прыпомніць нельга. Быццам не адзін з тых, хто начаваў у карчме, бачыў, што калі Праксэда моцна спала, нейкі чорны карузлік з велізарнаю галавою, седзячы, калыхаў маленькую варку і часта заглядаў ёй у вочы. Расла дзяўчына, і ад году да году станавілася прыгажэйшая. Мела яна на вуснах радзімы знак. Але гэта, як усе маладыя панічы казалі, не толькі не псуе яе, а наадварот надае прывабнасці. І чым больш радзімку хвалілі, тым хутчэй тая расла. Ды так, што ўжо матку папярэджвалі, а ці не сапсуе яна твар дзяўчыне. Але Праксэда не ўважала на гэта, і той радзімы знак давёў маладзёнаў да няшчасця. Калі было ўжо варцы 16 гадоў, праязджаў конна ўначы праз іхнія мясціны нейкі малады паніч. Ніхто не ведаў, хто ён быў і адкуль. Казалі, што твар яго заўсёды быў бледны, нос востры, доўгі, валасы, як шчацінне, чорныя, і бык крумкачовыя пёры. Погляд такі калючы, што цяжка вытрымаць, гледзячы яму ў вочы. Спадабалася яму варка. Дык ён часта завітваў гэтую карчму, а Праксэда цешылася і мела надзею выдаць сваю дачку за шляхціца. Праз нейкі час радзімка на вуснах у варкі яшчэ хутчэй пачала расці, а людзі ў вёсцы шапталіся між сабою, што, мусіць, той заезджы паніч яе пацалаваў. 18гадовую варку радзімка на вуснах, хоць была ўжо і вялікая, яшчэ не псавала, яшчэ падабалася дваровым хлопцам, і яна любіла, каб яе акружаў гурт залётнікаў. Але ўсімі яна пагарджала, бо маці пераконвала дзяўчыну, што яна выйдзе замуж лепей, чым якая шляхцянка. Раскажу пану, што з гэтага аднаго разу атрымалася. Кахаў варку адзін малады чалавек, які служыў у пана лёкаем і лоўчым, звалі яго Міхась. Ён пачуў, што нібыта дудар Ахрэм строіць кпіны з яго каханае. Расказваў усім, што варку злы дух пацалаваў, бо яна ніколі не жагналася, а таму і той знак на вуснах гэтак вырас. Абразілі лоўчага такія размовы, што зневажалі гонар каханае, і пачаў ён шукаць нагоды, каб адпомсціць Ахрэму і гэтым заслужыць у маці і ў дачкі прыхільнасць. У нядзелю сабралася моладзь у Праксэдзінай карчме. Між імі некалькі лёкаяў, і лоўчы прыйшоў з маёнтка. Адны паглядалі на дачку карчмаркі, захапляючыся яе хараством, іншыя шапталіся між сабой і здзекліва называлі паненкаю. З'явіўся дудар Ахрэм. Вітаюць яго, садзяць на лаве, частуюць гарэлкаю. Ён у добрым настроі пачынае граць і спяваць. Было там колькі маладых дзяўчат з суседняй вёскі, дык іх і варку хлопцы запрашаюць у скокі. Сярод гэтае вясёлыя забавы гаршчок, што стаяў высока на печы, без дай прычыны упаў сярод карчмы і разбіўся. Свісталі, нібыта нехта дзьмуў у рыльца пустыя бутэлькі на стале, і ў кожным кутку што-небудзь падала на зямлю. Ад вашых скокаў вся карчма трасецца, бурчала Праксэда, збіраючы на падлозе розныя драбніцы, якія пазляталі з шафы. Тут знячэўку велізарны кот, саскочыў з печы на дол. Убачылі гэта ўсе, пакінулі скакаць, а кот вокамгненна знік. Дудар Ахрэм перапыніў маўчанне.
Не бойтеся, скачыце. Это паніч жартуе, той, што бывае тут часта у гасцях. Праксэда гневна зірнула на Ахрэма, нешта шапнула на вуха лоўчаму і пайшла ў маленькі пакой, які быў адасоблены перагародкаю. Незважаючы на гэта, Ахрэм пачынае зноў граць і спяваць, але Міхась выбіў дуду з ягоных рук, кажучы: «Праўдзівы дудар, губы тоўстыя, галава пустая». Разгневаны дудар глянуў на яго з пагардай. «А ты, кажа, праўдзівы панскі лакей, сам нізкі, лоб слізкі, нос плоскі, толькі што тарэлкі лізаць». Лоўчы хацеў даць яму поўху, але Ахрэм перахапіў руку. Мяшаліся іншыя госці ў гэтую зваду, адцягнулі Міхася, пераконваючы яго, што дудар, адурманены гарэлкаю, сказаў тое, пра што пасля, калі шал той выйдзе з галавы, будзе шкадаваць. Але Праксэда пагражала, што гэта яму проста так не пройдзе, заплаціць яшчэ за тое, што зняважыў дачку. Дудару ўсе раілі маўчаць, бо доўга спрачацца небяспечна, і, каб лепей, ішоў дадому. Паслухаў Ахрэм. Дуду пад паху шапку сунуў на бакір, заспяваў песню і выйшаў за дзверы. Іншыя бавіліся там яшчэ доўга, стараючыся супакоіць Праксэдзін гнеў і варчын смутак. А поўначы адзін за адным госці выходзілі з карчмы, і кожны чуў дарогаю, што ў густым лесе без перастанку грае нехта на дудзе. Усе дзівіліся, не ведаючы, што гэта значыць, якім чынам і з кім Ахрэм трапіў у той дзікі гушчар. Ноч была ціха і пагодлівая, голас дуды чуць ён далёка, рэха адзывалася па ўсёй ваколіцы, у вёсках не змаўкаў сабачы брэх. Гаспадары выходзілі з хат, маракавалі. Ці то лясун завабіў дудара ў тыя гушчары, ці то з ім колькі п'яных гуляе, не памятаючы, што заўтра панядзелак і трэба рана ўставаць на працу. Калі на ўсходзе пачало світаць, начлежнікі, якія былі там з коньмі непадалёку, чуючы, што музыка ў лесе не спыняецца, вырашылі пайсці на голас дуды і пабачыць, што там дзеецца. Прыходзяць у цёмны яловы гушчар і бачаць. Сядзіць на спарахнелай калодзе Ахрэм і грае на дудзе і не чуе, што прыйшлі людзі. Адзін начлежнік, крануўшы яго за плячо, кажа: «У імя айца і сына, што з табою зрабілася, каму ты граеш всю ноч у гэтым лесе?» Ледзь сказаў ён гэта, дуда выпала у Ахрэма з рук, і ён нібы ўвесь здранцвеў, твар пачарнеў, слова вымавіць не можа. Начлежнікі ўзялі яго пад рукі, вывелі з лесу і, пасадзеўшы на коня, завезлі дадому. Доўга дудар быў хворы, а пасля пра тое здарэнне так апавядаў. Калі ён выйшаў з карчмы і, спяваючы, вяртаўся да хаты, сустрэў яго на дарозе нехта нібыта знаёмы, голасам і постаццю зусім падобны да ягонага кума, і так пачаў размову. «Адкуль і куды ты ідзеш?» «Быў Праксэдзінай карчме, а цяпер вяртаюся дадому». «Так рана ідзеш дадому? Можа, табе там было сумна, і варка табе ўжо не да сэрца? Пекная дзяўчына, а радзімы знак на вуснах больш ёй пасуе, чым жомчуг багатым паненкам». «Куме, пляцеш ты лухту», — сказаў Ахрэм. «Нейкі там паніч выдумаў, што радзімка прыгожая, дык і іншыя паўтараюць, але ўбачыш, што будзе пасля, яна вырасце
і так ёй сапсуе твар, што ніхто потым і глянуць не захоча. Ай, куме, які ты дзіўны, адкуль ты ведаеш, што радзімка сапсуе твар? Сказаў бы табе, ды баюся. Лоўчы Міхай, што кахае яе, шалёны чалавек, хацеў мяне біць за праўду, і Праксэда так наляцела, што мусіў уцякаць з карчмы. Якую ж ты ім праўду сказаў? Не кажы толькі, куме, нікому. Сказаў я, што яе д'ябал пацалаваў. Ай, ну і дзівак. Так, размаўляючы, дайшлі яны да вёскі. У кумавай хаце гарыць святло і поўна гасцей. Запрашаюць Ахрэма зайсці, там шмат хлопцаў, прыгожа ўбраных дзяўчат, у косах шырокія стужкі размаітых колераў, на шнуроўках свецяцца срэбныя і залатыя гафткі, круглыя румяныя твары, чорныя бровы, агністыя вочы. Ахрэм здзіўлена пазірае на іх. Кум просіць яго сесці на лаву, частуе гарэлкаю, дае на прыкуску блінцоў. Акружылі яго дзяўчаты і, ласкава гледзячы ў вочы, просяць, каб які вясёлы танец ім зайграў. Адмовіць няма як. З імпэтам Ахрэм грае і прытупвае. Кружыцца кола танцораў. Граў ноч на вылёт, а яму здавалася не больш за гадзіну. Але калі начлежнік крануў яго за плячо і прамовіў у імя айца і сына, дык дом, кум і ўсе госці вокамгненна зніклі. Ён убачыў, што сядзіць на гнілой калодзе, ад знямогі ўсю ноч надуваў дуду, дык ад страху здранцвеў увесь. Зразумеў Ахрэм, што гэтую штуку чынілі яму з намовы лоўчага Міхася, дык вырашыў адпомсціць. Знайшоў нейкага чалавека, хто ўмеў не менш за Праксэду, і ўпрасіў, каб сілаю сваіх чараў шкодзіў Міхасю на паляванні. І праўда, лоўчы з таго часу за колькі крокаў у дзікага звера ніколі не мог пацэліць. І за гэта кпілі з яго, і ён ласку страціў у пана. Як жа ўрэшце скончылася тая іх узаемная нянавісць, пытае Завальня. Вельмі дрэнна. Міхась помслівы чалавек. Ішоў з палявання з пустой торбаю, спаткаў Ахрэма. Пачалася між імі звада, і ён прастрэліў дудару правую нагу. Той ледь не памёр ад гэтай раны. Хутка пасля тае помсты лоўчы захварэў, змарнеў зусім, счарнеў як труп. У маёнтку доктар штодзённа даваў яму лекі, але гэта не памагло. Памёр. А людзі рознае гадалі пра тое. Адны казалі, што ён меў сухоты, другія апавядалі, нібы паднеслі яму нешта ў напоі. Няхай Бог рассудзіць на тым свеце. Якая нядбайнасць, сказаў дзядзька, што паны не рупяцца, каб іх падданыя былі пабожныя і жылі ў згодзе, як браты. Адкажуць яны перад панам Богом. Як жа можна было дапусціць лоўчага і дудара да такое нянавісці і да лютае помсты? Ну, Авгіня, кажы далей пра варку. Той паніч, пра якога я казала, што наязджаў Праксэдзіну карчму, цяпер ужо не з'яўляўся. І не ведаюць, хто ён і адкуль. І іншыя ж, што хвалілі яе хараство, што захапляліся радзімым знакам на вуснах, зусім пакінулі хадзіць у карчму, баючыся варажнечы дудара з лоўчым. Радзімка праз колькі гадоў зрабілася такая вялікая,
што ўжо псавала твар. Суседзі гаманілі між сабою. Цяпер, мусіць, Варка не выйдзе замуж. Будзе перастаркам прымаць іх, хто яе возьме. Не такая прыгожая, як была калісьці, і слава кепская пра яе далёка разышлася па свеце. Пры самой Варцы, насміхаючыся, з яе паўтаралі: «Чакай, паненка шляхціца, прыедзе ў шыкоўным экіпажы да цябе сваты». Дзяўчына пасля такіх з'едлівых слоў заўсёды маркоцілася, а ўпотай плакала. Аднойчы ўзімку полацкаму мешчаніну Якубу Плаксуну, багатаму чалавеку, можа, пан і ведае яго драўляны дом ля самае палаты, дзе мураваны слуп са стодам святога Яна, што ездзіў па вёсках, скупляў лён, надарылася быць у тым краі, дзе жыла Праксэда, і на колькі дзён спыніцца ў яе ў карчме. Убачыў ён Варку і вельмі яе ўпадабаў. Пасватаўся да дзяўчыны. І не адмовілі яму, бо чалавек ён малады, мае свой дом, душою добры і сам сабе гаспадар. Плаксун, атрымаўшы згоду, едзе ў маёнтак, абвяшчае пра свой намер пану, аддае за Варку выкуп. Пан ахвотна згаджаецца, а чэлядзь, здзекліва паглядаючы на яго, так размаўляла між сабою: «Якое адпаведнае мае прозвішча, а жэніцца, заплача горка, і будзе тады сапраўдны Плаксун. Дзіўны чалавек, жэніцца з дачкою злое кабеты, а дзяўчына яшчэ з радзімым знакам на вуснах, які нічым не змыеш, ён і цяпер вельмі псуе яе». Хутка гэтая вестка ўжо грымела па ўсёй ваколіцы, дзівячыся, апавядаў сусед суседу пра гэтую неспадзяванку, пайшлі розныя абгаворы, прыдумкі, але найчасцей меркавалі людзі так: Праксэда чарамі наважыла дачку ашчаслівіць. Напэўна, паднесла мешчаніну зелля ў напоі, дык запаліла ў ім такую прыхільнасць да гэтай дзяўчыны. Некаторыя, што зайздросцілі Варчынаму шчасцю, дрэнна гаварылі пра яе нарачонаму, прадказваючы яму вялікую бяду. Але ён так кахаў Варку, што нікому не хацеў даваць веры. Прыехаў Плаксун у Полацак і, не адкладваючы свайго намеру, ідзе ў кляштар да езуітаў. Яго спавядаў ксёндз Буда, якога Плаксун найбольш шанаваў і з якім заўсёды раіўся. «Як маешся, Якубе?» – спытаўся ксёндз. «Пэўна, па гандлёвых клопатах выязджаў з горада, бо даўно цябе не бачыў. Узімку рыхтуемся да вясны, каб было чым нагружаць стругі, як дзвіна вызваліцца ад лёду». «То праўда», – прамовіў ксёндз Буда, – «дык, значыцца, закупіў ільну, бо ведаю, што й найчасцей яго возіш у Рыгу. Не думаю, каб высокая была цана на гэты тавар. Чуў я ад ксяндза пракуратара, што ў Альбрэхтове і ў іншых нашых маёнтках у полацкім павеце лён вырас вельмі добры. Дзякуй Богу, мяркую, што ў гэтым годзе за такі тавар і плаціць будуць добра. Але от яшчэ мушу, ойча, паведаміць. Шукаючы тавару, знайшоў і жонку, купіў і тое, і другое. Віншую, дык ты ўжо жанаты? Не, дабрадзею, толькі заручаны. Яна прыгонная, і я заплаціў грошы, каб выкупіць яе. Вельмі падабаецца мне гэтая дзяўчына, спакойны і лагодны характар мае.
Шчыра віншую, кажа ксёндз. Спакойны і лагодны характар — гэта добрая якасць у кабеты. А што была прыгонная, дык гэта ні ёй, ні табе ніякае ганьбы не робіць. Невысокае нараджэнне павялічвае шляхетнасць чалавека, а сумленнае і цнатлівае жыццё. Мушу прызнацца, ойча, сказаў Плаксун, засмучае мяне, што шмат у яе непрыяцеляў. Бог ведае, чаму кажуць, нібыта яе маці чараўніца, і дачка таксама штораз болей са злым духам знаецца. Ці можна, ойча, верыць гэтай лухце? Я ў карчме ў яе маці Праксэды жыў цэлы тыдзень і нічога такога не заўважыў. То праўда, сказаў ксёндз, што людзі грэшнікаў прагнуць забіваць камянямі, забываючы, што сказаў Христос. Няхай кіне камень той, хто без граху. Але нельга і людзям пярэчыць, што няма чараў на свеце. Аднак таму, хто просіць Бога, няма чаго баяцца. Памаліцеся з нарачонаю перад шлюбам і паспавядайцеся. Я цябе дабраслаўляю і аддаю пад Божую апеку. Вось два абразкі Божае маці, яны пасвянцоныя і маюць здольнасць адпускаць грахі. Адзін табе, другі тваёй будучай жонцы. Жывіце з Богам, і Бог вас не пакіне. Плаксун, атрымаўшы дабраславенне ад свайго спаведніка, загадаў пашыць яму ядвабную сукенку нарачонай, накупляў ёй дарагіх хустак і каснікоў, наняў гарадскіх музыкаў, запрасіў шмат сваіх знаёмых і сяброў з багатымі дарункамі і дружынаю прыязджае да варкі. Маці, бацька, якога пан вызваліў ад працы на дзень вяселля, і дачка сустрэлі яго з невыказнай радасцю. Плаксун паднёс варцы шыкоўныя падарункі абразок, якім дабраславіў яго ксёндз Буда. Прыняла дзяўчына ўсё гэта з удзячнасцю, бо шчыра ацаніла яго прыхільнасць. Назаўтра маладыя перад шлюбам выканалі старанна ўсё, што ксёндз радзіў. Пачынаецца шумнае вяселле, прыйшло колькі гаспадароў суседніх вёсак, чэлядзь вызвалілі ад працы, і іншыя цікаўныя з блізкай ваколіцы сабраліся на бяседу. Все задумліва пазіралі на варку, багата ўбраная, прыгожы твар, а радзімы знак на вуснах зрабіўся такі маленькі, што ледзь яго ўбачыць можна. Зайграла музыка, моладзь скача, п'юць віно за здароўе маладых, зычаць ім багацця, шчасця і доўгага веку. Не спынялася вясёлая забава да позняе пары. Ноч была спакойная, і на чыстым небе свяціліся все зоркі. А поўначы чуюць госці, як ляснуў моцны бізун. Паглядзелі ў вакно, спынілася каля карчмы карэта. 6 чорных коней на козлах, фурман, ззаду лёкае ў багатых ліўрэях. Выбягаюць Плаксун і Праксэда з мужиком, і тут на вачах ва ўсяе грамады коні, карэта і лёкаі зніклі. Уражаныя вяртаюцца ў карчму Плаксун з цесцем, Праксэда ж неспакойная, бледная, як нябожчыца. І тут бачаць людзі, што ў вакно пазірае нейкая пачвара. Усіх гасцей агортвае жах. Дрыжыць бедная варка, збялела, ледь прытомная. Супакойся, суцяшае яе мужик, Бог апякуецца намі і просіць гасцей, каб весяліліся, не зважаючы на гэтыя цуды і страхі. Лютая бура
завыла за сцяною, задрыжала ўся будова. Віхор сарваў дах з карчмы, і не пра весялосць думалі ў той час усе, а шапталі стоячы малітвы. Госці з суседніх вёсак, як толькі пачало світаць, вярнуліся дамоў, а Плаксун з жонкаю, цешчай усім сваім почтам выехаў у Полацак. Пакінутая без даху карчма і сёння стаіць пустая. Праксэда, як атрымала волю ад пана, жыла пры дачцэ і, кажуць, зусім перамянілася, зрабілася пабожнаю. Кожны дзень слухала святую імшу, адбывала рэкалекцыі, выконвала ўсе рэлігійныя абавязкі там, у доме Плаксуна, і памерла. А вось цяпер пачула я, што і Варка памерла. Ах, яе ўсе любілі ў Полацаку. Яна была надзвычай ціхая, з добрым сэрцам, а ніводзін убогі не пакінуў яе дом без дапамогі і ўцехі. Радзімы знак, які быў яе на вуснах, зусім знік, і, кажуць, была Варка прыгожая, як анёл. Але, паночку гаворачы, не заўважыла, як звечарэла. Познім часам мушу вяртацца да хаты. Цяпер вечар ціхі і ясны, няма чаго баяцца, сказаў Завальня. Ды і да хаты не будзе больш за вярсту. Маю я просьбу. Пан людзям дапамагае, дык мусіць і мне сёння не адмовіць. Блізкім дапамагаць абавязак чалавека, але толькі тады, калі ён мае магчымасць. Хутка каляды, а так здарылася, што не маю цяпер ані каліва жыта. Будь, пане ласкавы, дай хоць колькі гарцаў. Прыйдзе вясна, спатрэбяцца гаспадарам лемяхі і іншыя жалезныя прылады, мой мужык зробіць і заплацім пану, або ў якой патрэбе адслужым. Ахвотна, твой мужык чалавек добры і старанны. Пані Мальгрэта, загадай даць Аўгіне чацвярык жыта, гарнец ячных круп і гарнец гароху. Гэта вам на куццю. Каваліха пакланілася дзядзьку і пайшла з паняй Мальгрэтай у спіжарню. Сляпы Францішак. Цёмна на панадворку. Неба высыпана зоркамі, ціхамірна стаяць аснежаныя дрэвы, толькі часам мароз стукае за сцяною. Мой дзядзька, нібы чакаючы каго, паглядзеў у вакно і, павярнуўшыся да мяне, сказаў: «Добрае надвор'е. Мне здаецца, што гасцей у нас сёння не будзе. Дык ты, Янка, успомні што-небудзь са сваіх вучоных апавяданняў. Цяпер ноч доўгая, можна выспацца, перш чым засвеціць заранка». Падалі вячэру. Яшчэ седзячы пры стале, я думаў, корпаючыся ў памяці пра розныя падзеі старажытнай гісторыі, выбіраў тыя дзіўныя здарэнні, якія былі б дзядзьку пад густ. Пасля вячэры, ходзячы, як звычайна, па пакоі, ён прачытаў вячэрнія малітвы і, кладучыся ў ложак, запытаўся: «Пра якіх жа багоў і багінь ты распавядзеш мне зараз?» «Распавяду, дзядзечка, пра заснаванне горада Рыма». «Ці не пра той Рым, дзе жыве яго святасць?» «О, гэты сказ мусі быць
прыгожы і цікавы. Пра той самы. Дык кажы, буду уважліва слухаць. Я расказаў спачатку, што рымляне паходзяць ад траянцаў, пасля пачаў ад Прока, караля альбанцаў, расказаў пра Амулія і Нумітора, пра Рэю Сільвію, што яна, быўшы весталкаю, мела ад бога вайны Марса 2 дзяцей-блізнятаў Ромула і Рэма, як гэтых блізнятаў паклалі ў кошык і плылі яны па рацэ Тыбр, і калі хваля выкінула іх на бераг, дык, пачуўшы плач немаўлят, прыбегла ваўчыца і карміла іх малаком, нібы сваіх дзяцей. Дзядзька здзівіўся, што ваўчыца мела літасць і прыхільнасць да дзяцей, і сказаў, перапыняючы апавяданне: і даўней мусілі быць ваўкалакі. Пэўна, гэтая ваўчыца спярша была кабетаю і мела чалавечую душу, бо адкуль бы ў яе ўзялася такая любоў і літасць? А можа, і цуд стварыў Бог міласэрны для нявінных дзяцей? Я апавядаў далей, як знайшоў іх Фаўстул, як яны выраслі сярод пастухоў, а пасля збудавалі Рым на тым самым месцы, дзе рака выкінула іх на бераг. У гэты момант забрахалі сабакі, і нехта пачаў стукаць у браму. Прыбягае парабак і паведамляе, што прыехаў сляпы Францішак. Дзядзька мой хуценька ўстаў з пасцелі і толькі запаліў святло. Заходзіць Францішак. Праваю рукою трымаецца за павадыра, а леваю пастуквае кіем перад сабою, каб за што не зачапіцца. «Няхай будзе пахвалёны Езус Христус», — сказаў сляпы, пераступаючы парог. «А ці дома пан завальня?» «Дома, дома», — адказаў дзядзька. Ён з вялікай радасцю вітаецца з ім, сам здымае з яго цяжкія зімовыя пранахі, запрашае прысесці, пасля загадае выпрагчы каня, даць яму аўса, а чалавека, які вёз сляпога, напаіць гарэлкаю і накарміць. Таксама паслаў да пані Мальгрэты, каб хутка згатавала госцю вячэру. «У якіх краях ты быў? Здаецца, ўжо больш за паўгода не бачыліся. Знаёмыя не раз успаміналі пра цябе, паўтараючы такія словы: дзе цяпер наш Францішак? Далёка недзе заехаў, а? Хай бы ён сустракаў усюды добрых, ласкавых людзей, і каб не давялося знаць гора ў далёкім падарожжы. Ай, всю Беларусь і частку інфлянтаў аб'ехаў, сустракаў і сардэчны прыём, і пагарду людскую, чулыя сэрцы і каменныя, і інфлянты край шчаслівы, зямля лепш родзіць, чым у нас. Там, кажуць, і паны багацейшыя, маюць пекныя палацы і тытулы ў іх, бароны ды графы. Я сляпы, я не бачыў іхніх пышных палацаў. Ведаю толькі, што там багатыя паны не любяць размаўляць з беднымі людзьмі, а ўбогі за сваё жыццё не пачуе іхняга слова. Ой, як цяжка гэта, калі чалавек вымушаны прасіць дапамогі ў тых, хто не разумее, што ёсць пакуты на свеце. Але я ўжо больш не паеду далёка, сказаў Францішак. Дзякуй Богу, маю дабрадзеяў і ў гэтых краях. Вось адзін пан падараваў мне выспу у сваім маёнтку на возеры Рабло. Там у мяне дамок, сад і маленькая гаспадарка. Мне хопіць, там і косці мае знойдуць спачын.
А, ведаю тое возера, быў некалі на той выспе, сказаў Завальня. І тады яшчэ бачыў хаціну на пагорку. Вакол хвоі шумелі і хвалі на возеры, і хоць краявід там нейкі змрочны, аднак мне вельмі падабалася. Хваляць тыя мясціны, але мяне сляпога это не цешыць. Шум лясоў і вады наводзяць на мяне маркотныя думкі. Доўга яшчэ мой дзядзька размаўляў з Францішкам. Нарэшце падалі вячэру, ён падвёў сляпога да стала і, сеўшы ля яго, стараўся, каб госцю ўсяго хапала. Пасля вячэры ён загадаў прынесці ў пакой ложак і паставіць ля сваёй пасцелі. Пасля ўзяў мяне за руку, падвёў да сляпога, расказаў яму, што я скончыў школы ў ксяндзоў езуітаў, пахваліў гісторыі, якія я яму апавядаў, адно што цяжкія імёны паганскіх багоў і іх нельга запомніць. Затым папрасіў Францішка, каб і ён распавёў што-небудзь. Нядоўгі будзе мой аповед, але цікавы, сказаў сляпы. Пра дзіўную кабету, якую бачылі ў розных мясцінах Беларусі. Раскажу тое, што чуў ад шматлікіх людзей, якія казалі мне, што нібыта бачылі яе зблізку.